Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку твою і ўкладзі ў бок мой. І не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб веруючыя вы мелі жыццё у імя Ягонае. Гэта слова Пана. Сідайце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, зноў надыходзіць момант у годзе, калі мы чуем гэта Евангелие пра Тамаша, і першае ўспрыняцце неаднойчы оно такое, што вось у нядзелю Божай міласэрнасці мы ўзгадваем апостола грэшніка, няверуючага, які вось перажыў навяртанне, які дасведчыў Божай міласэрнасці. Сапраўды гэта так выглядае, сапраўды гэта так ёсць. Да, вельмі часта наша традыцыя апостола Тамаша, она так і называе: Тамаш няверуючы. Але ведаеце, колькі разоў я гэта Евангелие чую, колькі разоў над ім неяк там разважаю, думаю пра яго, столькі разоў я разумею, што штосьці ёсць у гэтай паставе святога Тамаша, штосьці важнае. І ведаеце, што там такое важнае? Здаецца, калі не памыляюся, Грыгорый Вялікі, ён некалі так сказаў, што невера Тамаша, яна для веруючых зрабіла больш, чым вера іншых апостолаў. Здаецца, вельмі такі кантраверсійныя словы. Як гэта невера можа зрабіць больш для веруючых людзей, чым апостольства, словы і чыны іншых апостолаў. Чаму гэта важна? Таму што, дарагі браты і сёстры, Тамаш для нас з'яўляецца такім як люстэркам, у якім мы можам убачыць саміх сябе. Можам убачыць сваю неверу. Тут, ведаеце, можа, хутчэй, гэта не проста не вера Тамаша, гэта
Сумнівы. А сумнівы ёсць у кожнага. І неаднойчы мы гэтыя сумнівы як бы ад сябе праганяем, кажам, што я веруючы чалавек, я не павінен сумнявацца, я не маю на гэта права. А неаднойчы аказваецца, што сумнівы, яны нам патрэбныя. І вось менавіта таму гісторыя Тамаша, яна для нас з'яўляецца момантам, дзе мы можам убачыць сябе і дасведчыць таго, што Бог не асуджае нас, а наадварот, адказвае на сумнівы. Адказвае вельмі, не проста словамі, але канкрэтнымі ўчынкамі. І ведаеце, неаднойчы я і сам гэтыя сумнівы перажываю. Тут, ведаеце, таксама, яны ж бываюць розныя. Неаднойчы для кагосьці дастаткова аднаго невялічкага сумніву, і чалавек ужо робіць гэта для сябе апраўданнем таго, што ён Бога не верыць, яму Бог не нужен. І ні касцёл, нічога. А бывае так, што ты молішся, ты пробуеш шукаць Бога, размаўляеш, і пэўныя рэчы ты не разумееш, сумняваешся ў іх, не ведаеш, як правільна. Не ведаеш, што тут Божае в нейкай сітуацыі жыццёвай ці ў нечым яшчэ. І гэтыя сумнівы, неведанне, но важнае. Оно важное для нашей веры. Ведаеце, неаднойчы таксама чуў, што калі ты не сумняваешься, то табе і давярацца не патрэбна. Ты ўсё ведаеш. А калі ў тваім сэрцы ёсць сумнівы, то Бог патрэбны, каб даверыцца яму. Я не ведаю, я сумняваюсь, але я табе паверу і пайду, даверусь табе. І гэта таксама ёсць такі момант, дзе праяўляецца гэты давер да Бога. Сумнівы, неведанне, гэта нам вельмі часта падказвае наш розум. І я неаднойчы, ведаеце, так кажу, і сабе пра гэта кажу, неаднойчы, так жартам, але некаторым людзям тоже кажу, ведаеце, што Бог даў нам розум, і часамі ім трэба карыстацца. Што вера — гэта ёсць месца для веры, а ёсць месца для розуму. І адзін другога не павінны выключаць. І наш розум, ён неаднойчы будзе нам падказваць, падсоўваць вось гэтыя сумнівы. Пакуль не дакрануся, не паверу. Вот так, як Тамаш. І гэта нармальна. Гэта нармальна мець сумнівы. Іншая справа, важна, калі ты сумняваешься, шукаць адказы. Можа, ты іх не атрымаеш адразу. Не хутка, не так, як хацелось бы. Але важна ў гэтым не спыняцца. Таму вось гэтыя сумнівы і сумненні святога Тамаша, яны для нас могуць быць збавеннымі. Я ніколі не забудуся, я пра гэта таксама некаму казаў, як прыклад, ён такі трошкі дзіўны. Адносна недавно, год назад ці больш, выйшаў такі фільм, магчыма, вы яго дзесьці там сустракалі, які называецца «Канклав», пра выбары папы. І гэта фільм даволі кантраверсійны, ён атрымаў шмат розных такіх з каталіцкай, ад веруючых людзей такого супраціву, што там паказана так, не зусім так, як нам бы хацелось, можа, вось, гэтае жыццё ўнутранае касцёла. Я не пра гэта хацеў казаць. Там ёсць адзін момант, які я запамятаў, і мне ён вельмі неяк так адгукнуўся. Момант, калі вось перад выбарамі папы кардынал, які адказны за гэты выбар, ён кажа вось напутствие іншым кардыналам. Зразумела, што гэта фільм, што гэта мастацкі такі вось вымысел, але ён кажа ім казанне. І там былі такія словы, которые я вот неяк так мне у сэрца запалі, я іх нашу ўвесь час. Гэты кардынал сказаў пра сумнівы, што мы павінны сумнявацца. І сказаў, сумнявацца, калі выбіраем. Калі у той сітуацыі яны павінны былі выбіраць папу, што сумнівы павінны быць. І ён сказаў таксама яшчэ такі вельмі важны слово, он сказаў: «Я баюсь людзей, якія упэўненыя на 100%. І ведаеце, неаднойчы гэта праўда. Неаднойчы гэта
штосьці ў гэтым ёсць. Нам бы так хацелось, чтобы наша вера была такая моцная, на ўсе 100%, каб мы гэтай верай заражалі іншых людзей, каб мы яе падзялялі з іншымі, распаўсюджвалі. Але сумнівы, яны паказваюць наш чалавечы бок, што мы людзі. І нам свойственно сумнявацца, нам свойственно не ведаць усяго, не разумець. І гэта нармальна. І гэта правакуе нас да шукання адказаў у Бога, да адносінаў з ім, размовы з ім. І гэта важна. І вось Тамаш, апостол Тамаш для мяне гэта прыклад вось такога шукання, можа недасканалага, шукання, увогуле, уявіце, вось гэта сітуацыя, да, калі прыйшоў Христос у воскрослы першы раз, Тамаша не было. Дзе ён быў? Все апостолы разам. Хоць яны там не панимаюць, што адбываецца, напісана, што яны баяцца, са страху зачыніліся. А Тамаш увогуле ўцёк. Магчыма, не ведаем, што там было, да, чаму так сталася. Магчыма, увогуле, яму здалося, што гэта увогуле нічога не мае сэнсу. Пайду і буду займацца сваім жыццём. Што, дарэчы, пазней зрабіў і Пётр. Памятаеце той момант, калі Христос ім аб'явіўся на беразе возера? Чаму там Пётр аказаўся? В пэўным моменце ён сказаў: не ведаю, што рабіць, пайду лавіць рыбу, пайду рабіць то, што ўмею, буду жыць дальше. Без Христа, без нічога. Вось неаднойчы, магчыма, так ёсць у нашым жыцці, што ты не бачыш адказу, ты зварочваеш з правільнага шляху свайго жыццёвага, блукаеш недзе. Але Бог цябе знаходзіць, калі ты гатовы яго шукаць, калі ты пробуеш гэта рабіць. І мяне таксама заўсёды ўзрушвае ў гэтай гісторыі апостола святого Тамаша, што, нягледзячы на тое, што яго не было па нейкім там прычынам, што ён сумняваўся, што ён там не верыў у тое, што Христос уваскрос, то вось гэтая ягоная нявера і сумнівы сталі для яго месцам вельмі асабістай сустрэчы з Богам. Толькі яму Бог, Христос, дазволіў дакрануцца сваіх ранаў. Нікому больш. Толькі яму. Чаму? Это былі іх адносіны. Это таямніца. Але неаднойчы, бачыце, нашы сумнівы, неведанне, неразуменне можа стаць месцам вельмі асабістай сустрэчы з Христом, сустрэчы з Богам, які гэтыя сумнівы нейкім чынам нам раз'ясняе. Таму, дарагі браты і сёстры, няхай святы апостол Тамаш будзе для нас апекуном вось у тых момантах, калі мы сумняваемся, каб мы не баялись сумнявацца, каб мы шукалі Бога, не такога, якога мы яго уявілі, напісалі, нарысавалі, і вось толькі такі ён павінен быць. Я таксама вельмі часта гэта паўтараю, што Бог нас можа вельмі шмат у чым здзівіць. Здзівіць у тым, што які ён. Что ты нават не уяўляеш до конца, што вот он такой может быць. І каб святы апостол Тамаш быў для нас апекуном у гэтай моманты, сумніваў нейкіх, недавераў, нейкай няверы. Каб быў апекуном, які нам дапаможа знайсці Бога, дапаможа знайсці Христа, дапаможа дасведчыць яго любові. В этом, ведаеце, і таксама праяўляецца вялікая Божая міласэрнасць у тым, што вось Христос, ён Бог найбольш аб'яўляецца людзям, якія найбольш сумняваюцца, якія найдалей ад яго адыходзяць. Я сабе заўсёды гэта тлумачу толькі тым, што чым большы грэх, тым большая ласка павінна быць. Бог так дзейнічае. Я не ведаю. Але бачыце, Божая міласэрнасць, яна такая.
І заўсёды, калі пра Божую міласэрнасць нейк там узгадываю ці кажу, я заўсёды узгадываю словы папы Францішка святой памяці, які сказаў, што сапраўдная міласэрнасць она можа згоршыць, што по-людскі это несправедліва, так не павінна быць. І, магчыма, іншыя апостолы таксама маглі паказваць на Тамаша пальцам, казаць, ты не веруючы, ты не верыш, увогуле ты не варты называцца апостолам, ты не будзеш з намі. Маглі так рабіць. Але менавіта яму, дзеля яго Христос прыходзіць яшчэ раз. Бо для Христа важны такі чалавек, блукаючы, сумняваючыся. Магчыма, можа, не аднойчы гэта ключ да веры. Дазволіць сабе сумнявацца. Дазволіць Богу адказаць на мае сумнівы. Амен.